Зося некалькі стагоддзяў таму насіла прыгожыя доўгія сукенкі, і хлопчыкі паводзілі сябе як сапраўдныя рыцары. Усім добрый вечар. Ніякі ён не добры. Ёнка, ты чаго? Хто табе настрой сапсаваў? Ну хто, Топа падкраўся і як закрычыць на ўсю моц. Што закрычыць? Вставайся, лапы ўгору! Гэта спецыяльна, каб мяне напалохаць. Ён заўсёды так робіць. І за валасы цягне, а аднойчы нават кніжкай па галаве стукнуў. О, гэта ён можа. А вось жылі б мы ў часы, калі былі рыцары. Топа б сябе так не паводзіў. А ты б хацела, каб да цябе сапраўдны рыцар на кані прыскакаў? Вядома, любая дзяўчынка пра гэта марыць. Але рыцары ў наш час перавяліся. А давай што-небудзь пагуляем, табе адразу весялей стане. Дзякуй, Тёма, не хочацца. Настрою і няма. Сам гуляй. Добрый вечер, сябры мае. А у мяне тут некаму пісьмо. Яночка. Прывітанне, Нестор. Ой, добра, што ты прыйшоў. Прывітанне. Тёма, а ты не ведаеш, што гэта такое сёння з нашай Яночкай? Ведаю. Яе Топа напалохаў. А яшчэ яна сумуе, што ў наш час няма рыцараў. Ну, Яна дзяўчынка, а дзяўчынкі ўсе такія. Ага, сентиментальная. Ты хацеў сказаць сентыментальная. Во-во, ну дзе мы ёй зараз рыцара на кані возьмем, а? Што-небудзь прыдумаем. Тёма, за мной. Вось раней рыцары дамам свайго сэрца серанады спявалі, на турнірах за іх змагаліся, а зараз хлопчыкі толькі дражніцца і пужаць могуць. Вітаю вас, прыгожая незнаёмка. Гэта вы мне гаворыце? Вам. Дазвольце прадставіцца. Рыцар Дон Рацен. Рыцар? Так. Вельмі прыемна. А я Яна. О, Яна, якое прыгожае і мілагучнае імя. Ой, дзякуй. А ў мяне для вас пасланне ад майго сябра Яначка. Таксама рыцар? Ну, ён не такі вялікі, як я, але душу мае рыцарскую, смелую і шчодрую. Вось, чытайце, калі ласка. Яночка, я даўно хацеў табе сказаць, але саромеўся, што ты вельмі прыгожая. Ой, дзякуй. Прабач, што я сёння цябе напалохаў, а ўчора дражніўся. Проста ты мне вельмі падабаешся. Ой, гэта ад каго ліст? А калі падумаць? Ад Топы? Ад яго. Нестар! Так, а калі прачытаць імя наадварот, Рацен. Сапраўды, як я адразу не здагадалася. Ну, ты марыла ўбачыць рыцара. Вось таму я і прыдумаў менавіта такім спосабам уручыць пасланне ад Топы. А чаму ён сам мне ліст не аддаў? Мне здаецца, ён саромеецца. А зараз серанада! Серанада. Ну так, серанада для Яны. Выконвае рыцар Амёс. Ой, Яночка, красуня, сяброўка наша, ты прыгажуня, ты не сумуй, с тобою мы, твоей сябры, ры-ры-ры-ры-ры-ры. Цары! Што, не атрымалася серанада? Ну, я не ведаю, як яшчэ спяваюць яе, ну, прабач. А мне вельмі спадабалася. Дзякуй, рыцар Амёс. А калі наадварот сказаць, дык атрымаецца Тёма. Здагадалася. Здымаем даспехі, яны нам болей не патрэбныя. Нестар, Тёма, дзякуй вам. Вы мае самыя лепшыя сябры. Так настрой мне ўзнялі. Мы вельмі радыя. Толькі я аднаго зразумець не магу. Чаго, Яночка? Ну, калі гэта праўда, ну, тое, што Топа ў лісце напісаў. Што ты яму падабаешся? Ага, дык чаму тады ён так сябе паводзіць? Б'ецца, дражніцца. Просто разумееш, Яночка, мы хлопчыкі такія, Топу, відаць, хацелася, каб ты на яго
увагу звярнула. Так, ты, калі ласка, не сярдуй на яго, а? Нестор, а можна я табе пісьмо для Топы перадам? А чаму сама не хочаш яму сказаць тое, што думаеш? Я... Зразумела, яна сароміцца. Ну, на лісце паперы можна напісаць усё. Што думаеш? А вось сказаць... Ну, вядома, Яначка, перадам твоё пісьмо Топе асабіста. Дякуй, Нестор. Ну, а зараз, калі мы болей не сумуем, давайте глядзець ужо мульцік. Ой, давайте, дзетка ж яго зачакаліся. Вядома, глядзім. Эх, ну што, пасля добрага мультфільма можна і да адпачынку рыхтавацца. Разумеем. Яначка, пісьмо напісана? Напісана. Добра, лапкі і тварыкі памытыя. Памытыя. Тады хуценька у ложачкі глядзець сны пра падарожжа, а магчыма і пра рыцараў. Слухаемся. Добрай ночы і вам, сябры, цікавых прыгод у снах. Бывайце. Доўгі дзень, цёплы дзень, отплывае за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, воченяты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.